Всім привітання, йоу! Як у вас настрой? Все супер, клас, супер. У мене так само суперський настрой, просто я з Білорусі, я зараз не у Білорусі, нема на що скаржитися. Я зараз по певній причині не можу повернутися в Білорусь. У цієї причини навіть є прізвище, прикидається. На «Л» починається, на «вусатий мудак» і закінчується. Коли вже закорнули цю тему, то... Ведаєте, Лукашенко 28 год во владі. І за гэты час у мене накопилося шмат питанняў да яго, але ёсць одно галоўнае з іх. Што за фігня адбываецца з яго днём нараджэння? Вы разумееце, пра што я? Для тых, хто не разумее, тлумачу. Калісьці Лукашенко святкаваў свой дзень народзінаў 30 жніўня, пазней пачаў святкаваць 31 жніўня. І зараз знов святкує 30-го. Ну, просто яких справедливих виборів ви чекаєте від чоловіка, який навіть Вікіпедію спробує наєбати? Ну, за гэтай блытаніны з датами тепер отримлюється, що у Лукашенки два дня народження на год. Ну, ведаєте, кого ще так? Ну, у Ісуса. 7 студзеня і 25 снежня. Ну, калі так подумать, то агульнага поміж Лукашенком і Ісусом значно більше подається. Ну, глядзі, по-перше, ніхто не бачив його батьку. Я не стверджаю, що його не існує. Ну, але хто-небудь бачив? Ну, я не бачив. По-друге, прихильників прикладно 12. Ну. Я не стверджаю, що більше не існує, але хто-небудь бачив? Я не бачив. Ну і по-третє, є відчування, що так само народився в хляву. Менавіта просто такі жарти, я не можу повернутися в Білорусі. Я сам з Бреста. Є хто-небудь з Бреста, похлопайте? Вау. Некалькі щасливих людей, які звалили з Бреста. Я сам з Брэста, але апошні 4 гады там не жыву, час ад часу наведаваў гэты горад. Але мне, шчыра кажучы, не вельмі падабалася адведаваць Брэст, бо, ведаце, не ўзіраючы на тое, што Брэст гэта абласны цэнтр, там 300 тысяч насельніцтва, там все роўна ёсць такое адчуванне, што ты ўсіх навокал ведаеш, ўсіх навокал ведаеш, сур'ёзна. Вось вам прыклад. Я недзе 1,5 гады таму быў у Брэсце, ехаў па горадзе за рулём, мяне падрэзаў нейкі чувак на ташцы. Я разлаваўся, паказаў яму сярэдні палец, і ведаце што? Ён адказаў тым жа. У вайберы, ну. Ну, некі родзіч па бацькоўскай лініі, ну. Яшчэ са святам Вялікдня павіншаваў. Ты разумееш, наколькі твой родны горад маленькі, калі прыязджаеш туды і заходзіш у Тіндер, ну. Просто калі я прыязджаў у Брэст і заходзіў у Тіндер, у мяне было такое адчуванне, што я гартаю свой школьны фотоальбом. Людка, якая пасля 9-го сышла. Светка, староста класа. Віктор Петрович, трудавік, суперлайк. Менавіта ў Брэсце я пачынаў выступаць з жартамі сваімі. Ведаце, выступаю са стендапам уже больш за 5 год, но толькі недавно зразумеў свой рэальны ўзровень папулярнасці і запатрабаванасці як коміка. Глядзіце, крыцё, мне знаёмая, я завуць Наташа, яна тут у Польшы займаецца арганізацыі розных мерапрыемстваў. Яна мяне паклікала са стендапам выступіць на карпаратыве, там у нейкіх беларускіх айцішнікаў, ну, вядома, у каго яшчэ. Мы там абмеркавалі ўсе нюансы, абмеркавалі ганарар. Я пагадзіўся, але праз некалькі дзён яна мяне ператэлефаноўвае, такая: "Слухай, ёсць такі нюанс. Заказчык пакуль яшчэ не вызначыўся з праграмай. Ён пакуль што абірае паміж табой і гуртом Navi Band". Хто ведае гурт Navi Band, похлопайце? А каму падабаецца гурт Navi Band, похлопайце? А каму падабаюся я? Ой, блін, не трэба, мне вашыя падачкі не патрэбныя. Ну. Ну, гурт Navi Band, вядомы беларускі калектыў, класная песня. Калісьці там на Еўрабачанне ездзілі, ну, ну, і я. Ну, я цвяроза зразумеў, ну, свае шансы на перамогу ў гэтым карпаратыве. Ну, разумеў, што шансаў не шмат, але мне проста было прыемна, што хтось абірае паміж намі. Проста было прыемна. Наколькі я быў здзіўлены, калі праз некалькі дзён мне ператэлефаноўвае Наталя і кажа:
Ну, я тебе віншую, ти перемог, ну, тебе вибрали. Я кажу, блін, так приємно, що хтось, мої жарти про Лукашенка і Ісуса, ну, ценять більше пісні гурта «Нові Бенд». І вона каже, ну, справа ввогалі не в гетам, просто твій виступ каштує у 4 рази танней. Було вельми неприємно, але вельми недовго, бо я вельми хутко зрозумів, наколько во всій гэтай ситуації було неприємно гурту «Нові Бенд». Вы только уявите, Клим потелефоновала Наталья такая, ну, ведаете, заказчик обирал помеж вами и Михасем Ильиным, и обрал Михася Ильина. И гурт «Нови Бенд» такие, кто, блядь, такие Михась Ильин? Это что за мудак, який у нас хлеб отбирает? И он в каком годе на Евробачене ездил, Олег? Гурт «Нові Бенд» – класний колектив, класна пісня, там, вони вогулі молодці. Але, щиро кажучи, я не заздрошу, ну, їм, бо, ведаць, у них вельми тяжкий творчий льос. Ось, глядіте, в 2016 годі їздили в Україну на Євробачення, представляли там Білорусь, ні халєри не зайняли. В 2020 годі підтримали протести у Білорусі, виступили супроти Лукашенка, їм заборонили виступати у Білорусі. І зараз вони переїхали в Польщу, спробують відновити свою кар'єру. А тут Михась Ильин. Нет, ну, коли широ, на что они различивали? Ну, Варшава – моя территория, пошли нахуй. Ну. Кутна, Минск, Мазовецкий, Тереспіль. Ну, можете туди ехать, я туди не поеду. Я некалькі дзён ходил задоволений собой тем, что я ось у гэтай боротьбе за корпоратив перемог самих «Нові Бенд». Але, ну, я уже... прикинув, як я гроші з гонорара витрачу, які я ще не отримав. Але праз некілька днів мені знову перетелефоновує Наталія і каже, слухай, у мене дрянні новини, заказчик відказався від твого виступу. Я такий кажу, блін, а що здарилося? Там, ну, типу, «Нові Бенд» скинули ціну, там, що вони там вирішили за їжу виступати. Вона каже, ну, справа не в гетам, просто у компанії вирішили, що на тих гроші, які б вони могли потратити на тебе, вони лепш набудуть більше алкоголю. Я навіть уявляю гэту розмову у компанії, коли вони обмірковували корпоратив. Щось так кшталту. Да нафіга нам гэты стендап? Ми лепш закажемо більше алкоголю, нап'ємося і такі жарти один одному порозповідаємо. Я нагадаю, що це історія про узровень моєї популярності, ну, і запотребованості як коміка. Тобто я вже, в принципі, можу скласти конкуренцію гурту «Нові Бенд», ну, але ще не можу скласти конкуренцію некільким скриням горелки. Мне вогуле дивно, мне просто завсёды здавалося, что, ну, айтишников дофига грошей. Что это за айтишная компания, у якой нема грошей, как, ну, там, одночасово заказать на корпоратив и Михася Ильина, и гурт «Нові Бенд», и до халеры горелки. Ну, и они распрацовкой чего занимаются? Там, Тетриса? Нет. Ну, коли так, то у меня дрянные новины для них. Знаете, вельми был злый, простой, что у меня сорвался корпоратив, я вельми различил на гэтые гроши. А у меня аккурат матуля, и она... гостила тут у Варшаве, была сведком этого телефонования, была, бачила, что я разловался, она кажет, что здарылся. Я ей распавил всю историю, кажу, что вось там у одних айтишников будет корпоратив, я там повинен был выступать со стендапом, але все обломилось, бо они вырашили заказать больше горелки. И мать у меня в шоку была, она кажет, серьезно, ты стендапом занимаешься? Я говорю, так, мам, опошнее 5 год. Може, хтось із вас чув таку новину, що Олена Воробей... так. Хто пам'ятає, хто така Олена Воробей? Давайте так. Для тих, хто не пам'ятає, це удільниця російської телепередачі «Аншлаг». Коли згадали, окей. Була недавно така новина, Максим Аршулі, про те, що Олена Воробей почала виступати зі стендапом. Хтось чув про це? Це Олена Воробей. Реальный факт, Олена Воробей, ну, пошла, ее зауважили в Москве, там, на неких стендап-пляцовках, она там пошла выступать со стендапом. Это вельми обмерковывалось там у супольности комиков, там люди с готова кекали, такие, вау, який прикол, Олена Воробей выступает со стендапом. А я широ кажу, что, ну, не кекал с гэтага, вот чому. Я не шмат ведаю про Олену Воробей, але ведаю про ее два факты. По-перше, Олена Воробей, я нас Бреста, ось, ведал кто-то про это похлопать? А я так само з Брест.
Тому я ведаю про яе другі факт, што Алена Варабей, это шэрая праўда, Алена Варабей у Брэсце жыла ў суседнім доме ад мяне. Это шэрая праўда. Цяпер атрымліваецца, што я нават не самы вядомы стендап-комік у сваім двары, блін, прыкідваеце? Мне... Мне так крыўдна з гэтай думкі. Мне будзе больш крыўдна толькі калі хтосьці скіне відос са свайго карпаратыва, там Navi Band, Алена Варабей і да халеры гарэлкі, ведаеце. Кому падабаецца ў Польшы, пахлопайце. Мне таксама падабаецца ў Польшы, тут няма Лукашэнкі. Ведаеце, мне вельмі падабаецца Польша, я рады, што Польша мяне прыўціла, што я тут магу працаваць, займацца любімай справай, увогуле жыць. Але я, тым не менш, у Польшы ўсё роўна ёсць нейкія мінусы, якія цябе раздражняюць. Вельмі спадзяюся, што запіс гэтага відэа выйдзе ўжо пасля таго, як я трымаю ВНЖ польскае. Тым не менш, хацеў бы абмеркаваць такую рэч, яна мяне вельмі бесіць. Глядзіце, я зараз я назаву, калі вас таксама бесіць, то пахлопайце, калі не бесіць, то не хлопайце. Гэта рэч называецца «Польская чыгунка». Так. Прыкладна 10 чалавек кудысьці ездзяць, так? А ўсе астатнія вы нікуды не ездзіце, вы такі, я ўжо ў Варшаве, я ўжо прыехаў, ну, тут няма Лукашэнкі, мне і так заебіць. Ну, карцей, шмат пытанняў да польскай чыгункі, кошт квіткоў, то, што яна весь час спазняецца. Але больш за ўсё мне раздражняе такая рэч. Я просто быў шакаваны, калі ўпершыню з ней сутыкнуўся. Гэта рэч называецца «Продаж квіткоў без гарантыі пасадачнага месца». Разумееце, пра што я? Для тых, хто не разумее. Гэта калі ты набываеш квіток, які каштуе столькі ж, як і ўсе іншыя квіткі ў цягніку. Але ўсе іншыя пасажыры сядзяць, а ты піздуеш у тамбур. Стаіш там такі, клас, праз 3 гадзіны пабачу Гданьск, толькі перад гэтым пагляжу на лясы, палі, як хтосьці ходзіць у прыбіральню. Ідэальнае падарожжа. Я просто з Беларусі, ў Беларусі такого ж не маблю. Ну, калі ці ў Беларусі хтосьці скажа, што ты можаш не сесці, ну... Ты такі, блін, чувак, сур'ёзна, што ты такое кажаш? В Беларусі ніхто ніколі не дае такіх гарантый. Ну, не ведаю, нават у Польшы, калі табе дастаецца нармальны квіток, дзе там ёсць твоё месца, ну, прапісана, ад гэтага не асабліва лягчэй, бо я шмат разоў быў сітуацыі, калі я прыходжу, заходжу ў вагон, падыходжу да свайго месца, а там уже сидіць нейкая жанчына. І ты такой, блін, шпрашам пані, то маё месца. І она сумная піздуе ў тамбур, ведаеце? І злосна глядзіць на цябе адтуль. Я такі, ну клас, бліжэйшыя 3 гадзіны ў прыбіральню не хажу. Дзякую, польская чыгунка, што за мае ж грошы заставляеш мяне адчуваць сябе мудаком. Просто мы з хлопцамі вельмі шмат ездзілі, ездзім са стендапам па ўсёй Польшы, даем канцэрты. Сапраўды там польская чыгунка часам можа выматваць. Некалькі месяцаў таму мне трэба было па працы злятаць у Грузію. Я быў вельмі задаволены. Нарэшце нейкіх цягнікоў, можна будзе самалётам злятаць. Але аказалася, што мне набылі квіток польскай авіакампаніі «Польскі лёт». Хто-небудзь лятаў польскім лётам, пахлопайце? Ну, я ліцеў упершыню, я падумаў, ну, што можа пайсці не так? Ну, наўрад ці мене можна з чымсьці здзівіць. Я ўжо на Белаве лятаў. Я аказалася, можна. Карацей, у дзень вылета я прыязджаю ў Шапена, в аэрапорт, праходжу там рэгістрацыю, праходжу пашпартны кантроль, становлюся ў чаргу, ну, на пасадку. Перада мной стаіць мужык нейкі, трымае свой квіток. Я кляджу на яго квіток, і ў там напісана «Пасадачнае месца 49А». Я такі, окей, гляжу на свой квіток, а ў мене там «Пасадачнае месца ніхуя». Я стаю, у мене ў галаве толькі адна думка, блядь, тут такая ж хуйня, як і на цягніках, блядь, ну, сур'ёзна. Ну, не можа быць такога, ну, не можа быць такога. Мужик падыходзіць да супрацоўніка, які запускае ў самалёт, дае яму свой квіток, супрацоўнік глядзіць квіток, глядзіць штосьці ў кампутары і прапускае мужыка ў самалёт. Падыходжу я, даю свой квіток, супрацоўнік глядзіць мой квіток і нават не глядзіць у кампутар. Так я адразу, ну, вам прыйдзецца пачакаць. Я кажу, а што здарылася? Ён кажу, ну, у вас квіток без гарантыі пасадачнага месца. Цалкам сур'ёзна, кажу мне. Я кажу, блін, вы здзекваецеся, вы сур'ёзна, ну, да Тбілісі ляцець 3 гадзіны. Ну, я не буду 3 гадзіны ў самалёце стаяць каля прыбіральні, ну. Ён кажа, ну,
Вядома, вы не будете 3 гадзіны стаяць каля прыбіральні ў самалёце, бо мы вас просто не пустім у самалёт. Я кажу, клас, дзякую, што вырашылі маё пытанне. Карцей, можа, хтосьці з гэтым сутыкаўся? Карцей, гэта называецца overbooking. Я ў першую з гэтым сутыкнуўся, так калі ёсць такая памылка, што часам авіакампаніі прадаюць больш квіткоў, чым месца ў самалёце. І з усяго самалёта, і навіта мне дастаўся такі квіток, з усяго самалёта. Я стаю разгублены, не ведаю, што рабіць, мне гэта супрацоўнік кажа, вы не перажываеце, вы магчыма патрапіце ў самалёт, але ў парадку жавой чаргі. Я кажу, гэта як? Он кажа, ну, калі хто-небудзь спазніцца і не прыдзе, мы вас пасадзім на яго месца. Я кажу, а супер, як у маршрутцы Мінск маладзечна, так? Просто я думаў, што мы на Боінгу ліцім, а не на старой газелі, блін. Я был вельмі разгублены, был вельмі злы, не ведаў, што рабіць. До вылета заставалася літаральна 10 хвілін. Я кажу яму, а колькі чалавек спазняецца? І он мне кажа, ну, спазняецца 20 чалавек. Я такі кажу, ну, блін, 10 хвілін, 20 чалавек, ну, 100% хто-небудзь спазніцца і не прыдзе. Тобак шансы ў мяне вялікія, што я патраплю ў самалёт. Он мне кажа, ну, шыра кажучы, шансы ў вас амаль няма, бо 20 чалавек, гэта арганізаваная група турыстаў са Швецыі. Яны нам уже патэлефанавалі, яны едуць сюды на аўтобусе, яны 100% будуць. Знаете, я стаю, і ў той момант у мяне толькі адна думка ў галаве. Ёбаныя, блядь, шведы. Не дай бог, вы прыедзеце своечасова. Не дай бог. Знаете, я зараз узгадываю, мне так сорамна. Я просто стаяў, злаваўся на шведаў, якія мне нічога не зрабілі. Я прышыню ў жыцці злаваўся на шведаў. Мне падаецца, ва ўсім свеце ў той момант злаваўся на шведаў толькі я і Пуцін. Ну, Пуцін прастое, што яны захацелі патрапіць у НАТО, ну, я прастое, што яны захацелі патрапіць у мой самалёт. Я быў вельмі разгублены, не ведаў, што рабіць. І мужык мене супакоюе, он кажа, вы не перажывайце, гэта не ваша памылка, это наш касяк, таму наша кампанія, калі вы не патрапіце ў самалёт, наша кампанія набудзе вам квіток на бліжэйшы рейс, он будзе заўтра, аплаціць вам гасцініцу да заўтра, аплаціць вам таксі да гасцініцы і аплаціць вам маральную кампенсацыю. Я быў вельмі злы ў той момант, але я ўсё яшчэ заставаўся беларусам. Я такі стою, кажу, а ў колькі вашая кампанія ацэньвае мае маральныя страты? Бо я пакутваю піздец як, ну. Там у Тбілісі хінкалі стынуць, ну, без мяне. Он мне кажа, ну, звычайна ў такіх выпадках наша авіакампанія аплачвае 400 еўро. Кідаюць 400 еўро. Я такі стою, кажу, то вы хацеце сказаць, што калі зараз вось усе шведы прыедуць, я не патраплю самалёт, вы мне дадзіце 400 еўра, всё так? Он кажа, не, вы не так зразумелі, калі шведы прыедуць, вы не патрапіце ў самалёт, то мы вам аплацім квіток на бліжэйшы рэйс, аплацім гасцініцу, аплацім таксі, і яшчэ, акрамя гэтага, дадзім 400 еўра. Я стаю, у мне ў галаве толькі адна думка, ёбаныя, блядь, шведы. Не дай бог, вы не прыедзеце своечасова, не дай бог. Ну, карцей, спойлер, яны прыехалі. Я ніколі так шведам не радаваўся. Я ні адной нацыі ў жыцці так не радаваўся. Я просто сустракаў, як нейкі звар'яцелы валанцёр. Я дапамагаў ім сумкі цягаць. Я кожнага пералічыў. Я калі да 20-го дайшоў, я такі, блін, Швецыя, абажаю цябе. Наступным годзе буду на Еўрабачанні галасаваць за цябе. Ну, карцей, яны ўляцелі. Я не, мне сапраўды, мне набылі квіток на наступны рейс, мне далі 400 еўра, мне далі ваучэр на гасцініцу, далі ваучэр на таксі. Я паглядзеў, што там за гасцініца, нейка там гасцініца в Урсынаве, на ўскрайку Варшаве, 4 зоркі, я такі, бля, я туды не паеду, камон, ну. Я беларус, які стаў багацейшы на 400 еўра, ну. Я сябе не на сметніку знайшоў, камон, бля, ну. Мой агульны бюджэт, гэта ўже еўра 500, ну. Вы не на таго нарваліся, ну. Я просто взял ваучер на таксі, я живу в Варшаве, я поехал просто додому. Просто компания «Польский лёт» мне просто заплатила 400 евро, ну, за то, как я переношу дома. Ну, вельми дивная бизнес-модель, или мне цалком все задовольняет. Ну, шкода, что на тягниках не так. Меня зовут Михай Сельин, на этом у меня все.